У Беларусі з'явілася свая Cult of Luna, толькі яшчэ больш злая, пякельная і больш падобная на стартап, чым на метал-гурт. Ну да, в общем-то... Аксуар, новы постметал проект, сабраны з былых удзельнікаў Ginger, Challenger Deep, Nebula Comsweet і Victim Path. Запускаецца з канцэптам, ад якога закладае вушы і зводзіць скроні. Па гуку быццам мішуга на імшы у бегемот. На візуале кроў, іконы, латекс и покаяние. Открытые для экспериментов, будем смотреть, что будет получаться. Главное, чтобы было по кайфу и просто героиновые рифаки, от которых, блядь, слюни текут поебало. Але ёсць адзін нюансик. Гэта пакуль толькі словы прэс-рэлізу. Музыкі-то няма, але абяцанні магутныя. А нічога, той факт, што на наш Instagram за суткі падпісалася больш за 100 чалавек, а колькасць праглядаў пераваліла за 5000. А калі серьезно, мы самі в шоку, што гэта здарылася без контенту. Ну, добрый пачатак, не? Я люблю вось таких нахабных, але вы бачылі падобныя праекты ў Беларусі, Украіне або Польшы? Як думаеце, пацаны бяруць на понт ці змогуць? Формат проекта, когда абсолютно понятно, кто ведет его в каком-то конкретном векторе. Поэтому надеюсь, что не должно произойти какого-то эпичного развала сходу. А теперь загадка. Якая яшчэ ёсць аномалія ў гэтай групы? Адказваю ў каментарах. Першае. Пацаны будуць граць адразу з 2 бас-гітарамі. Другое. Іх запісы зводзіць і мастерынгуе французскі рэпер. Ну і трэцяе. У іх барабаншчыка 2 сярэдніх пальца на руцэ.